W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. Божьей милосердности доручаемся ты интенции, которые были прочитаны в этой интенции, спровоем святую Иншу, доручаем еще помянуть семьи Мартинкевич, Бохан, Рахель, Неофедовых. Так само просить для них радости, життя вечного и пробачення усіх грехов. На початку этой святой Инши перепросим Пана Бога за все наши грехи, как мы могли с чистым сердцем скласти эту наисвятейшую охвяру. Panie, Ty posłany ozdrowić skruszonym sercem, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Chryste, Ty przyszedł poklekać grzeszników, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Panie, Ty siedzisz praworucz Ojca, как zastupаться za nas, zmiłuj się nad nami. Zmiłuj się nad nami. Niechaj zmiłujется над нами Бог Всемогутный, и отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Молимся. Просим Тебя, Пане, отпусти провины Твоему народу, как мы были вызволены из греховных путов, у яких ятрапили прос нашую слабость, прос Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарит у едности Духа Святого, Бог разум все веки вечные. Amen. Читание книги пророка Еремии. «Я чул поголоски многих, страх навокал. Выкроите, и мы выкроем его. Усе, что были, узгодят со мною, чекают падения моего. Може удастся, я не кажусь, подмануть его, тогда переможем его и отпомстим ему. Але пан со мною, як могутный голод, тому гонители мои спотыкнутся и скараться, посоромятся своим падением, и будем вечная и непозбавная ганьба. Пане могутю, який випробовуєш праведника, ти глядиш на задуми і серця. Прошу, щоб я побачив Твою помсту над ними, бо я відкрив Тобі свою справу. Співайте Пану, прославляйте Пана, бо Пан урятував життя бідного від руки злочинців. Це Слово Боже. Дякуємо Пану Богу. Покликал Пана, и он почул мой голос. Покликал Пана, и он почул мой голос. Буду любить Тебя, Пане, моц моя, Пан моя скала и твердыня, и он мой избавца. Покликал Пана, и он почул мой голос. Бог мой, оборона моя, на Его сподяюся, щит мой, моц збавлення моего, моя крепость. Покличу Пана годного хвалы, и от ворогов моих вызволенный буду. Покликал Пана, и он почул мой голос. Окружили меня хвали смерти, и потоки беззакония сполохали меня. Опляли меня путы пекельные, опередили меня пастки смерти. Покликал Пана, и он почул мой голос. У своей недоли я покликал Пана, покликал моего Бога, и он почул мой голос.
вушей. Покликал Павла, и он пошел мой голос. Хвала Тебе, Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие. Слово Твое паніюй з духом і життям. Ти маєш слово вічного життя. Хвала Тебе, Слово Божие. Pan z Wami. И с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia Pawła Jana. У той час юдеї знову узяли камені, каб укам'янувати Єзуса. Але Єзус сказав їм: «Шмат добрих учинків показав я вам ад Отця. За які з гэтых учинків хочете кам'янувати мене?» Юдеї відказали йому: «Не за добрые учинки хочем кам'янувати тебе, а за блюзнірство і за то, що ти, будучи чоловіком, робиш сам себе Богом». Єзус сказав їм: «Чи не написано у законі вашому: я сказав, ви боги?» Тыя, на кого было скіраванае Слово Божие, называны богами, а Писание нельга порушать. То чему ж вы говорите тому, кого Отец освятил и послал в свет? Блюзнерыш за то, что я сказал, я Сын Божий. Коли я не роблю справы Отца моего, не верьте мне. Однако, коли роблю и не верите мне, поверьте справам моим, как познали и ведали, что Отец во мне, а я у ним. Тады яны зноў намагаліся схапіць яго, але ён ухіліўся ад рукі іхняй і пайшоў зноў за Ярдан, на месца, дзе спачатку хрысціў Ян, і заставаўся там. Многія прыйшлі да яго і казалі: «Ян не ўчыніў ніводнага цуду, але ўсё, што ён сказаў пра яго, было праўдай». І шмат хто паверыў таму там у яго. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Юдеї знову взяли камені і хотіли укам'янувати Єсуса. Коли так вартать Святое Євангелія, можна буде знайти, що юдеї хотіли аж 8 разів забити Єсуса Христа. 8 разів. Це вельми шмат. Треба сказати, що події сьогоднішні, так і вчорашні, позавчорашні, відбуваються на свято посвячення святині, яке тривало 7 днів. Єсус Христос, там, де було шмат людей, прийшов мимо того, що наражаючи своє життя, обвіщати володарство Божие, давати навертання, обвіщати Слово Божие. І як бачимо, під час цього обвіщення шмат кому не подобалося з юдеїв, що Єсус Христос там є. Чому? Відповідна, звичайна справа – завість. Бо всі йдуть слухати Ісуса Христа, а до нас, яке ми знаємо, тут мут направо, ми його виховуємо, ми його показуємо, ніхто до нас не хоче йти. І тому юдеї на різні способи хотіли позбитися Ісуса, він їм вже тоді перешкоджав у житті бути кимсь у цьому сучасному світі. І ось відказ на наше перше питання, чи часами, а може часто, я так само стою по стороне этих юдеев и хочу укам'янувати Иисуса Христа, забить за то, что Он здесь там. Часами псує якісь мої плани, десь, може, треба було б справді пойти у неділю, або ворочитись у костьол, так можна було поїхати десь на літній школський дом, на дачу так званую по-нашему, и на летище, и там отпочить, можно не покопаться, погулять, а тут нам костел наказывает, Иисус Христос наказывает родить. А нам хочется взять камень и укаменовать это право Божие закон, где кто-то нас отрывает от того, что мы себе задумали. И так само тому юдеї. Але Ісус Христос не перестає, говорить, наражаючи своє життя, бо не перший раз приходить утягом гэтых 7 дней, как Ісус Христа забить. Ісус Христос далее, наражаючи своє життя, в одном месте утекає, де в другое держать. Його там знову забить, він в третє, і знову у якийсь мудрий спосіб, дякуючи ласці Пана Бога, хочу сказати про то, що самое важное. А самое важное это то, что кем мы з'являємося. Сьогоднішнє читання почули, это сказ
сказано, Иисус отказал, тебе не написано у законе вашем, я сказал, вы боги. Взятый доклад с Псальма 86, можно отчинить и прочитать. Вы боги, коли виконуєте, конечно, Божу заповідь, коли справді ідете і слухаєте Божую волю, Божє Слово, коли його не порушаєте, коли тримаєтеся від традицій справедної. Ісус Христос ненадаровно звертає увагу, а ви тепер чого тримаєтеся? Ви маєте закон Моїсея, але відхилилися від його. Ви маєте Авраама, про якого вчора ми чули, так само його відхиляєте, його неправильно розумієте. Розумієте так, як вам хочеться, а що і як ми розуміємо. І ще шмат тут речей є, ще на одну річ хочу звернути увагу, яку є у апошнім нашим абзаці, який ми прочитали тоді. Яны знову намагалися схопити його, але він ухилився від других і пішов знову за Йордан, на місце, де спочатку хрестив Ян. Вельми важне місце для Ісуса Христа, де він іде. Іде там на відпочинок, але так само там є народ той, который не слухає, бо хто там живе за Йорданом, там, можна сказати, трохи отброс общества. Він не слухає других, їх не керують. Він має своє міркування, самі бути мудрим в этом сучасному світі, є з небезпека проходити. Бо до цієї мудрості треба до когось подлизатися. А Ісус Христос іде там, і там, де його сходяться люди, которые, так званий отброс общества, которых ніхто не ценить. Так часто ми, коли маємо віру і віримо, і її визнаємо нашими чинами, нашими поступками, хтось нас там десь може гарно знає, і знову костюл, і знову молиться, і знову не ведуть. А свячає щось, і знову там щось хоче, не відомо, що він хоче. Тут не працює, там этого не робить, тут этого не виконує, тут не є м'ясо, там вигуля постить. Що за чоловік, якийсь дурак, якийсь, як би сказати, отброс общества. Він йде сучасним світом, світ накеровує, а йде у другим напрямку. Затем просим, как и мы в нашем житті, могли отвести от этих юдеев, такие на разные способы пробовать укаменовать Иисуса Христа, как мы так само припомнили, что мы являемся богами, а лишь сами дати уладу быть Богом в нашем житті, надуживаем, вот так докладно можно сказать. И по-третье, как мы памятали то, что коли нас хтось відкидає, то Ісус Христос завжди на нас чекає. Глядіться, то, що ми бачимо самі, ми чуємо тільки, нема ніякого знаку. Але і знак Ісус Христос їм так само не дав. Але коли прийшла ситуація, ми бачили і повірили. Я говорив, ні одного знаку не учинив на Йордана. А коли Ісус Христос прийшов, обіцяв Боже володарство, ну там так само не написано, що знак учинив на Йордана. Ні одного немає знаку. Просто обіцяв Боже Слово. І дякуючи этому Божому Слову, как мы так само поверим. Фраз Иисуса Христа с верой и несем до Бога конца нашей супольной молитвы. Молимся за святый костел, как он имкнувся до сакральной верности усіх людей і сприяв устарюванню миру на землі. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за дияконов, які в этом годі рихтуються до прийняття пресвітерського посвячення, как наповненные Духом Святым, вони були вірними проповідниками Божої правди. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за богатых людей, как вони не жили только для себе, але пам'ятали об необходности оказания милосердности тим, хто знаходиться у потребі. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за померлих, які чинили нам добро во ім'я Пана, как Бог вознагородив їх вічним життям. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нашу евхаристичную соборність, как под час Великого посту мы обновили в себе ласку Христу. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся о всех таких интенциях, які возносим до Божьей милосердности, для живых Божьего благословения, потребных ласков, здоровья души и тела, для моментов радости, життя вечного в Володарстве Небесном, Тебя просим. Вислухай нас, Пане. Молодый Божий милосердности своей удели нам добра, а яким у Тебе с довером просим, раз Христа, Пана нашего. Амінь. Ніхто хоче за мною вести, а я Тебе обращаюсь.
отречется, хай возьме свой крыж, и за мною иде, и за мною иде. Молитесь, братья и сестры, как мою и нашу, як вяру в Него Бог, а Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме офяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам і всьому костелу святому. Милосердный Боже, дай нам завсёды годно стоять пред Твоим алтарем и Тебе служить, как разуделанные святейшие хвяры, могли мы открывать спавление раз Христа Пана нашего. Аминь. Пан с нами. І з Духом Твоїм Укору сердцем. узношим їх до Пана. Дякуем Пану Богу нашему. Годна гэта і справедлива. Сапраўды годна гэта і справедлива, слушна і збавенна, как мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ojcze, усемагутны вечны Божа. Ты праз муку Твайго Сына даў збаўлення ўсяму свету, які, дзякуючы за ласку адкуплення, праслаўляе Твою веліч. Он на крыжы адбыўся суд над грахамі свету і зазяла моц Христа укрыжаванага. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі, узклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит с имя Пана, осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары растою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Podobnym czynem po wieczery wziął kielich, znów Tobie podziaku składaючи, podał swoim uczniom, кажучи: «П'ярыйце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчання грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и шагаем Твоего при всем хвале. Wspominając śmierci z mrtwych powstania Twojego Syna, kierują Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, dziękuję, że uczynił nas wolnymi stajać przed Tobą i służyć Tobie. Покорно молим Ciebie, как усіх нас, сприймаючи тіло і кров Христа, Дух Святий собрав в одно. Pamiętaj, Panie, про Костел Твой рассеянный по всем свете, удосконаливал любовью и разом с Папом нашим Францишком, Biskupом нашим Józefом i усім духовенством. Pamiętaj tak samo про братов и сестер наших, якія поснули в надеи на воскрешение, и про всех, кто в ласce Твоей одышал с этого свету, и дозволим убачить святво обличия Твоего. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел житті вечным, в едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом ее обранником, со святыми апостолами, святым Архангелом Михаилом, Яном Павлом II, сестрой Фаустиной,
Благословленным Отцом Брониславом Маркевичем и всеми святыми, которые спрад веку подавались Тебе, как зими мы хвалили и прославляли Тебе, праз Сына Твоего, Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Tobie, Boża Ojcze Всемогутny, u jedności Ducha Świętego, usia paszana i chwala, raz u siebie ki wieczny. Amen. Prosimy Ojca Niebiesnego, aby odpuścił nam grzechy i zachował nas od zła. Ojcze nasz, Который есть в небе, святится имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, как у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не уводь нас в спокусу, ale zbaw nas od zła. prosimy Ciebie, Panie, zbaw nas od wszego zła, daj łaskawa upokoju dni nasze, da pomaży nam miłosierności Twojej, jak my byli zawsze wolni od grzechu i zachowane wszelkiego niespokoju, czekali spełnienia szczęśliwej nadziei i przyjścia Zbawcy naszego Jezusa Chrysta. Bo Twoje władawstwo i moc i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolom Twoim, supokój покидаю Wam, supokój mój daju Wam. Prosim, nie zważaj na grzechy nasze, ale na wierę Kościoła Twojego i bądź łaskawy zgodna ze Twojej wolą, a darujcie go spokojem i jednością, jaki żyjesz i władarisz na wieki wieczne. Amen. Supokój Pana, niechaj zawsiody będzie z Wami. I z duchem Twoim. Передайте ближнему знак супокою. Божий, який вяриш на собі, дорогі святу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який вяриш на собі, дорогі святу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який вяриш на собі, дорогі святу, одари нас упокоєм. Ось баране Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру Ягоную. Аминь. Я не варвар, как ты вошел до меня, але скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
память страдания. Ломайте хлеб, из келиха выпейте заветную кровь для откупления вин свое житье. Обдаровав любови, взяв на себе кару за наш грех, дарите, ешьте, память прамени, дарите, пейте, во ушинах той, память прамени. Это хлеб, тело мое, келиху, моя кровь, тело мое, я отдаю за вас, а кровь моя, расплата за ваш грех. Дарите, ешьте, память прамени, дарите, пейте, во ушинах той, память прамени. Ломайте хлеб, из келиха выпейте заветную кровь для откупления вин свое житье. Обдаровав любови, взяв на себе кару за наш грех, дарите, ешьте, память прамени, дарите, пейте, во ушинах той, память прамени. Дякуем Тебе, Христе, славим мы Тебе, Боже, Бог раскрыжав вяру, Ты свет грешный избавил. Бог раскрыжав вяру, Ты свет грешный избавил. Дякуем Тебе, Христе, славим мы Тебе, Боже, Бог раскрыжав вяру, Ты свет грешный избавил. Бог раскрыжав вяру, Ты свет грешный избавил. Молимся. Ojcze łaskawy, niechaj za wsiodech chowaj nas pryje i sakraman i ścieże nas od wszelakiej szkody. Raz Chrysta Pana naszego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Всемогутный Боже, спошли своим слугам потребные ласки и отоди их Твоей опекой, как они вызнавали, вызволенные от всякого зла, служили Тебе со спокойным сердцем праз Христа Пана нашего. Нехай благословить вас Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите услугой Христа. Дякуем Пану Богу. По законченной святой мши отбудется крыжовый шлях, який проведется молодь нашей парафии, якой теперь вельми удячна. Помолимся во всех интенциях святого Отца, как во всех интенциях, які ми маємо, как святий Архангел Михаил, даровал нас от всего злого. Святий Архангел Михайле, Бережи нас у змаганні,
Будь нам обороною, супраць спокусы и пасток злого духа. Покорно просим, няхай его знищить Пан Бог, а ты, князю войска небесного, могутностью Божию, скинь у пекла шатана и інших злых духов, якія на згубу душ снують по свете. Аминь. Коли ты хочешь идти за мной, выравняйся самого себе, возьми свой крыш, иди за мной. Коли ты хочешь лицо свое сбережи, загубишь его, а коли загубишь теля мяне, сбережешь. Не люби Христа без крыжа, не люби крыж без Христа. Коли хочешь, можешь пойти дорогой своей. Коли любишь меня, верный крыж, иди за мной. Просторный шлях широкой дороги для нас разгубы, и много людей ею идут. В узкий шлях тесной дороги везде до життя, и не все знаходят яе. Не люби Христа без крыжа, не люби крыж без Христа. Коли хочешь, можешь пойти дорогой своей. Коли любишь меня, верный крыж, иди за мной. Не люби Христа без крыжа, не люби крыж без Христа. Коли хочешь, можешь пойти дорогой своей. Коли любишь меня, верный крыж, иди за мной. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. И с духом твоим. Починаем крыжовый шлях, хочем розгляд набожества однословия еще раз разом з Ісусом Христом взяти не ягоний криж, але своє особисте життя і пройти дорогою, яка дала нам кожному збавлення. Будем просить словами Святого Писания, не только з Нового Тестаменту, але так само і Старого, во всіх тих справах, які дійсно нас отлучають від Бога. Просим, как мы умели в своем житті отнести, что Бог иди перед нами и больше нам служит, чем нам это здається. Який за нас терпіла раб, Єзу Христе, змилуйся над нами. Статья первая. Иисус осужденный на смерть. Кланяемся Тебе, Поеду Христе, и благословляем Тебе. Бог раскрывший муку свою, свет откупил ты. Коли надышли дни Его вознесения, Ён твердо вырашил идти у Иерусалим и выслал посланцев перед собою. Пайшовши, яны ўвайшлі ў самарянскую вёску,
каб падрыхтаваць яму побыт. Але там не прынялі яго, бо ён накіроўваўся ў Єрусалім. Пане Єзу, ужо на пачатку сваёй дарогі да Єрусаліма, а значыць да смерці, ты быў адкінуты. Цябе не прынялі, бо ты быў чужынцам, бо ты належаў да іншага народу, які вызнаваў іншую рэлігію. Табе адмовілі ў гасціннасці, чалавеку, які набліжаўся да смерці. Я чужынец, кажаш ты нам сёння. Я не маю месца, каб прытуліць галаву. Я нарадзіўся ў стайні, бо для мяне не было месца ў заездзе. Я ведаю горкі смак фальшывай гасціннасці, як у фарысея Сымона, які не падаў мне ні вады, каб абмыць ногі, ні алею на збалелую ад сквару галаву. Jaki za nas cierpiał Adam. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja другая. Jezus bierze krzyż. Kłaniemся Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławiajem Ciebie. Obraz krzyży muku swою, свет откупил ты. Вийшовши з шовна, Єзус убачив мноство людей і змилувався над ними, бо яны былі як овечки без пастора, і пачаў іх многому вучыць. Калі мінуло ўжо шмат часу, вучні ягоныя, падышоўшы да яго, сказалі: месца гэта пустыннае, і гадзіна ўжо позняя, адпусці іх, каб яны пайшлі ў навакольныя вёскі і паселішчы і купілі сабе чаго-небудзь з'есці. Ён жа сказаў ім у адказ: вы дайце ім есці. І сказалі яму: ці мы павінны пайсці і за 200 дынараў купіць хлеба і даць ім есці? А ён спытаўся ў іх: колькі ў вас хлебоў? Ідзіце, паглядзіце. Даведаўшыся, яны сказалі: 5 хлебоў і 2 рыбіны. Што найбольш патрэбна нам, каб змагацца з крыжам? Напрыклад, з крыжам холаду нашых братоў і сясцёр. Звычайна мы думаем як апосталы. За 200 дынараў нам не набыць дастаткова хлеба. 200 дынараў – сярэднямесячны заробак. Адкуль адразу ўзяць такія грошы? Гэты крыж большы за нас. Здаецца, што мы не можам даць ім рады і знаходзім вырашэнне праблемы, перакідваючы яе на іншых. Няхай ідуць у навакольныя вёскі, паселішчы і купяць сабе есці. Але ты кажаш: вы дайце ім есці. І пытаешся: колькі ў вас хлябоў? Ты задаеш пытанне не пра тое, чаго ў нас няма, а пра тое, што ў нас ёсць. Ці здолеем мы падзяліцца тым, што маем, 5 хлябамі і 2 рыбамі. Ты не пытаешся, ці дастаткова гэтага для такога натоўпу, а пытаешся, ці гатовыя мы гэтым падзяліцца. Jaki za nas cierpiał Adam. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja третья. Jezus падає pierwszy raz. Kłaniemся Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławiajem Ciebie. Obraz krzyży muku swою, свет откупил ты. Праз некалькі дзён Езус зноў прыйшоў у Кафарнаум, і разышлася вестка, што ён у доме. Адразу сабралася столькі народу, што ўжо не было месца каля дзвярэй, і ён прамаўляў да іх. Прыйшлі да яго 4, якія неслі паралізаванага. Не змогшы прынесці яго да Езуса праз натоўп, разабралі страху, дзе ён быў, і праз адтуліну спусцілі насілкі, на якіх ляжаў паралізаваны. Убачыўшы іх веру, Езус сказаў паралізаванаму: «Сыне, адпускаюцца твае грахі». І сказаў паралізаванаму: «Табе кажу, устань, возьми насілкі свае, ды ідзі дадому свайго». Гледзячы на твой упадак, Езу, я думаю пра ўласныя ўпадкі, пра цяжкія грахі, якія збілі мяне з ног.
Один только и успомин про их робить мне бездопоможно. Я не могу прийти до тебе, сподіваючись на свои силы. Я парализованы нават больше, чем той хор из Евангелия. И он хотя бы дозволил себе допомогчи. Сябры принесли его до тебе. Я ж утекаю разом со своими трохами в одиноту. У отказ на попроки только потискаю плечима. И часом нават адчуваю агрессию. Дякую, что сёння я слухаю, что ты сказал парализованному грешнику. Спочатку ты кажешь «сын», и только пасля отпускаются твои грехи. Який за нас терпів рана. Єсу Христе, змилуйся над нами. Станция 4. Иисус устракая свою Матью. Кланяемся Тебе, Пане Иису Христе, и благословляем Тебе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил ты. Отошел тады сатана от обличья Пана, поразил Йова самой тяжкой хворобой от подошвы ноги аж до темени его. И он зломком цегла соскребал сукровицу, сидевшую в гнои. Тады трое сяброў Йова, пачуўшы пра ўсё ліха, што напаткала яго, прыйшлі кожны са сваёй мясцовасці. І дамовіліся яны, каб разам прыйсці, наведаць яго і суцешыць. І, калі здалёку паднялі яны вочы свае, не пазналі яго. І, укрыўшы, плакалі і, раздзёршы адзенне, кідалі парахну над галавою сваёю ў неба. І сядзелі з ім на зямлі 7 дзён і 7 начэй, і ніхто не гаварыў яму ні слова, бо бачылі, што пакуты яго вельмі вялікія. Пане Езу, ты и твоя мать не имели много часу, каб у маўчанні побыть разом. Вам не дали ни 7 дзён, ни 7 ночей. Вам засталося только некалькі імгненняў, каб сустрэцца вачыма і сэрцамі, без слов, без жестов, сконцэнтраваная сила любові. Як і сябры Йова, твоя маці павінна была прыйсці, каб пакутаваць з табою і суцяшаць цябе. Яна таксама, напэўна, з цяжкасцю пазнала цябе, раненага, акрываўленага, які толькі што падняўся з зямлі. Традыцыя захавала памяць пра тое месца, дзе ты ўпаў і дзе цябе сустрэла маці. Гэта пасярод канала, які праходзіць праз Єрусалім, збіраючы ўсе гарадскія архівы і смецці. Воск Йоў, адзін і справядлівы, ты ўпаў не на гной, а сярод чалавечага бруду. Ты першы суцяшальнік. Як жа моцна табе самому было патрэбна суцяшэнне на тваім крыжовым шляху. Гэтым суцяшэннем стала для цябе маўклівая прысутнасць маці. Який за нас терпів рана. Єсу Христе, змилуйся над нами. Стація 5. Симон Киренієць допомагає Єсусу нести криж. Кланяємося Тобі, Пане Єсу Христе, і благословляємо Тебе. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил ты. Калі Езус прыйшоў у дом Пятра, убачыў цешу ягоную, якая ляжала ў гарачцы. Ён дакрануўся да яе рукі, і пакінула яе гарачка, і яна ўстала і прыслужвала ім. Калі настаў вечар, прывялі да яго многіх апанаваных злымі духамі, а ён словам выгнаў духаў і аздаравіў усіх хворых, каб збылося сказанае пророкам Ісаіям. Ён узяў на сябе нашу слабасць і панёс нашыя хваробы. Ты взял на себе наши слабости и понес наши хворобы. Симон, наоборот, не жадал брать на себе твой крыж. И он не хотел допомогти, его треба было примусить. У мяне няма права осуджать его. Я сам гэтак жа ахвотна уцякаю ад хваробаў і слабасцяў іншых. Можа таму, што забываюся, што ты першы ўзяў на себе
кожную мою хворобу и слабость. Ты кажешь про себе, я был хворый, але я ведаю тебе, найперш як лекара, посланного до хворых, а не до здоровых. Колькі разоў ужо ты прыходзіў да мяне у маёй хваробе, колькі разоў падаваў мне руку і падымаў мяне. Гэта былі значна цяжэйшыя хваробы, чым гарачка, эгоізм, лянота, бяздзейнасць, адсутнасць веры ў сябе. Я не жадаю адмаўляць табе ў тым, што ты шмат разоў сам ад цябе трымаў. Jaki za nas cierpiewa rana, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 6. Weronika wycieraje twarz Jezusa. Kłaniaемся Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławiajem Ciebie. Бог раскрывший муку свою, свет откупил ты. І вось жанчына, якая 12 гадоў цярпела на крывачок, падышла ззаду і дакранулася да краю плашча ягонага, бо казала сабе: калі толькі дакрануся да плашча ягонага, выздаравею. А Езус павярнуўся і, убачыўшы яе, сказаў: будзь адважная, дачка, вера твая ўратавала цябе. І з таго часу жанчына выздаравела. У Євангеліях не захавалася імя гэтай жанчыны, але яно захавалася ў традыцыі – Вераніка. Менавіта тая жанчына, некалі уратаваная табою ад крывацёку, цяпер не магла абыякава глядзець, як ты, Хрысте, сцякаеш крывёю на крыжовым шляху. Яе ўчынак міласэрнасці быў удзячнасцю, бо некалі ты аздаравіў яе ад крывацёку і нячыстасці, і цяпер яна абцёрла твой твар ад крыві і хоць на хвіліну вярнула яму чысціню. Заліты крывёю і потам блудны твар асуджанага ізноў паказаўся вачам усіх, як поўнае годнасці аблічча Езуса з Назарэта. Ці ж не такім яна бачыла цябе вачыма сэрца яшчэ да таго, як ты стала сваю хустку? Яна бачыла вязня з тварам Божага Сына. Пане Езу, Ты наведваеш нас у кожным зняволенні, у нашых залежнасцях, пажадлівасці, шкодных звычках. Ты заўжды бачыш у нас Божых сыноў і дачок, нават тады, калі мы самі гэтага не бачым. Jaki za nas cierpiewa rana, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 7. Jezus падає другий раз. Кланяемся Тебе, Пане Jezu Chryste, i błogosławiajem Ciebie. Бог раскрывший муку свою, свет откупил ты. Тады Пётр падышоў да Езуса і сказаў яму: Пане, калі мой брат зграшыць супраць мяне, колькі разоў я павінен прабачыць яму? Ці аж 7 разоў? Езус адказаў яму: не кажу табе, што аж 7 разоў, але ажно 77 разоў. Пане, ты гэтак шмат прабачыў яму. Ты прабачыў яму астранамічна вялікі доўг. 10 000 талантаў, 270 тоннаў золата. Прабач, што я пытаюся. Ты не мог прабачыць яму яшчэ і тое, што ён не быў великодушны да свайго даўжніка. Ты прабачыў яму неймаверна вялікія грахі. Чаму ж не прабачыў непрабачэння? Няўжо нежаданне дараваць крыўду – гэта такі вялікі грэх? Ці ж не было ў яго права дамагацца справядлівасці? Права было. Але ягоны грэх быў не ў гэтым. Справа не ў тым, што ён не здолеў прабачыць, а ў тым, што ён змарнаваў любоў, якую ты так шчодра яго адарыў, каб ён прабачыў прабачэнне, якое сам атрымаў. Ты не вымагаў ад яго нічога, апроч таго, чым сам шчодра адарыў яго да гэтага.
Який за нас царь Владрана, Єсу Христе, змилуйся над нами. Stacja 8. Jezus uciesza jerozolimskich żeńczyn. Kłaniaемся Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławiaемся Ciebie. Бог, раскрывший руку свою, свет откупил ты. И вось муж эфиопский, евнух, вельможа Кандаки, королева Эфиопов, поставлена над усіми яе скарбами, які прыязджаў у Єрусалим, каб поклоніцца Богу, вяртаўся і, седзячы на сваёй павозцы, чытаў пророка Ісаю. Дух сказаў Філіпу: «Падыдзі і далучыся да яго павозкі». Калі Філіп падбег, пачуў, што той чытае пророка Ісаю, і запытаўся: «Ці разумееш, што чытаеш?» Той адказаў: «Як жа магу разумець, калі ніхто не павучыў мяне?» І папрасіў Філіпа падняцца і сесці з ім. Тады Філіп раскрыў вусны свае і, пачынаючы з гэтага месца Пісання, абвяшчаў яму Євангеліе пра Єзуса. Пане Єзу, ми розпознаємо моц і милосердність Твого Духа, який наказав Філіпу долучитися до того чоловіка, каб вчити його. Гэта милосердність, бо ён быў чужинцем, выключенным з супольнасці молитвы і культу. Гэта моц, плёном якой стали вера і хрост. Мы жадаем навучыцца у Філіпа такой самай здольнасці вчыць тых, хто не ведае, вчыць з пакорою, якая заахвочвае суразмоўцу задаваць самыя важныя пытанні, вчыць, засяродзіўшыся на Табе, на падзеях Твоей смерці і воскресення, вчыць так, каб дапамагчы слухачу распазнаць у Табе Пана і Збаўцу. Каля гэтай стацыі Ты сам паказваеш нам міласэрную здольнасць вчыць тых, хто не ведае, калі кажаш жанчынам, якія суправаджаюць Цябе. Дочкі Єрусалімскія, не плачьте по мне, а плачьте по сабе і по дзецях ваших. Ты вучыш, бо любіш, вучыш самай глыбіні уласных пакутаў, забываючы пра сябе, пераадольваючы уласнае цярпенне. Який за нас царь Владрана, Єсу Христе, змилуйся над нами. Stacja 9. Jezus pada trzeci raz. Kłaniaемся Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławiaемся Ciebie. Бог, раскрывший руку свою, свет откупил ты. І сказав їм Єсус: «Усе ви зневіритеся, бо написано: удару пастора і розсіються овечки». Петр сказав йому: «Коли всі і зневіряться, але тільки не я». Отказав йому Єсус: «Сапраўды кажу табе, што ты сёння, у гэтую ноч, перш чым двойчы заспявае певень, тройчы адрачэшся ад мяне». Езу, перед самою мукою ты показал своим учням сумнение, як упадок и причину дальнейших упадков. Сумнение может потягнуть за собой утеки, бентеженность, здраву. Сумнение не у самих себе, не во властных силах, а у тебе. Як ты сказал, все вы зневіритесь. Сумнение, якое збирає в мені силы и валит на землю. Сумнение у тым, ці змагу я яшчэ калі-небудзь падняцца. Кожны мой грэх цягне за сабою наступны. У кожным наступным я ўсё больш трачу надзею. Сумненне, якое гаворыць мне: гэтая шкодная звычка мацнейшая за цябе. Гэтае апошняе сумненне ў табе. Гэта думка, што ты недастаткова моцны, каб падняць мяне, што ты не жадаеш мяне падняць. Ці здольны ты наогул любіць такога, як я? Сумнение ў рэальнасці Пасхі, сумнение ў мэтазгоднасці і сэнсе майго жыцця, у твоем провідзе і міласерднасці. Рай тым, хто сумняваецца. А што параіць нявернаму чалавеку? Як даць добрую параду таму, хто зжыўся з уласнасцю, бездапаможнасцю, зараз у сумненні?
Як показать, что сомнение – это подман и для нас самих, и для Тебе? Jaki za nas cierpiał radał. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 10. Z Jezusa zdzieralić odzienie. Kłaniaемся Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławiajem Ciebie. Раскрывши муку свою, свет откупил Ты. А коли был еще далеко, убачил его батька ягоны и сжалился. И побегший, кинувшийся ему на шею, и поцеловал его. А сын сказал ему: «Отче, сгрешил я супроть неба и перед тобою. Я уже не варто называться твоим сыном». Батько ж сказал слугам своим: «Принесите худшие налепшие шаты и опроните его, и дайте перстенок на руку его и сандали на ноги». Коли ён падал на колени перед батьком, то был амаль голый. Ён усё растратил. Не маёмасць, ён страціў пачуццё ўласнай годнасці. Ён голы, як нявольнік, як банкрот, у якога па ягонай віне забралі апошнюю кашулю. Голы, як Адам і Ева ў раі, калі пасля ўчыненага граху у іх адкрыліся вочы, і яны пазналі, што голыя, і схаваліся ад цябе. Ён, напэўна, жадаў схаваць ад айца сваю весну. Грэшнік, як і яны, поўны сораму і прыніжанасці. Гэтая сцэна, Пане Езу, вымагае нам інакш паглядзець твою галізну на Голгоце. З цябе не знялі адзенне без тваёй згоды. Ты выбраў галізну, каб паказаць сваю еднасць з голымі Адамом і Евой. Jaki za nas cierpiał radał. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 11. Ukrzyżowanie Jezusa Chrysta. Kłaniaемся Tobie, Panie Jezu Chryste, i błogosławiajem Ciebie. Бог, раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Стефан же, наполненный Духом Святым, поглядел на небо и убачил славу Божию и Иисуса, який стоял праворуч Бога, и сказал: «Вось бачу небеса раскрытые и Сына Человечего, який стоїть праворуч Бога». Але яны, закричавши моцным голосом, заткнули вуши свои и кинулися на яго все разом. И, вывевши за город, пачали каменаваць. А сведки поклали одежду свою каля ног юнака, якого звали Саул. И каменавалі Стефана, які молился, кажучи: «Пане Езу, прими дух мой». И, упавши на колени, ён ускликнул моцным голосом: «Пане, не лиши им граху гэтага». И, сказавши гэта, помер. Благословляем Тебе, Пане Езу, за то, что Ты даешь людям такую моц полную терпливости не только в покутах, але и в относинах до тых, кто причиняет покуты. Эта терпливость не только здольность стиснуть зубы, не бездейная апатия, это не спокой стоиков, полных почутел уласной вшейшести над теми, кто чинит зло. Терпливость Стефана, терпливость мучеников – это любовь до крутителей, это моцное сведчение, это полное спокойное молчание, якое перерывается молитвой о пробачении. Это опошнее моцное слово и милосердный учинок. Терпливость Стефана – это отбыток Твоей терпливости. Пане, его слово и повторение Твоих. Отче, пробачи, бо не ведают, что робить. У час мучеництва Стефан глядел у небеси і бачив Тебе. У яго перед очима был Ты, а не ягоная кривда и не злость на кривдителя. Тое, что ён бачив,
заволодала им и переменила его, преподобнивши для Тебе. У Стефани исполнилось обещание Пана. Ведаем, что коли ён объявится, мы будем подобными до Его, бо убачим Его таким, яким есть. Ненавито так ты объявился Ему и преподобнил Его до себе. Jaki za nas cierpiewa rana. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 13. Jezusa zdymают z krzyża. Кланяемся Тебе, Пане Иису Христе, и благословляем Тебе. Бог раскрывший муку свою, света купил ты. Пасля гэтага Езус, ведаючы, што ўжо ўсё збылося, каб здзейснілася Пісанне, кажа: «Прагну». Стаяла пасудзіна поўная воцату. Тады уздзелі на Ісоп губку, намочаную воцатам, і паднеслі да ягоных вуснаў. Прагнуў, і вы далі? Не далі, не піць. Чаго прагне чалавек, які памірае? Якія прагненні ў дзіцяці, якое памірае? Табе паднеслі да вуснаў воцат. Гэта апошняе, што зрабіў для цябе чалавек за імгненне да тваёй смерці. Апошні здзек, апошняя праява варожасці. Гэтак, як сказаў псальміст, чакаў я спагадай, але не было яе, і суцяшальнікаў, але не знайшоў. Яны клалі жоўць у маю ежу, а калі прагнуў, паілі мяне воцатам. Мы не пакінулі табе нічога, нават здзейкваліся з апошняга прагнення. Jaki za nas cierpiewa rana. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 13. Jezusa zdymают z krzyża. Кланяемся Тебе, Пане Иису Христе, и благословляем Тебе. Бог раскрывший муку свою, света купил ты. І адказаў яму адзін з натоўпу: «Настаўнік, я прывёў да цябе свайго сына, які мае духа нематы». Ён сказаў ім: «Такога духа нельга выгнаць нічым, як толькі малітвай». Мы глядзім на цябе, Марыя, якая сядзіш каля падножжа крыжа з мёртвым целам сына на каленях і трываеш у малітве, у балючай засяроджанасці, але ў малітве. Таму ты не бяссільная, не пераможаная, не зламаная, а ўмацаваная і надалей ангажаваная ў збаўчую справу сына. Разам з ім міласэрная, першая ў доўгай працэсіі тых, хто радуецца за нас у цярпеннях і дапаўняе недахоп у сваім целе пакутаў Хрыста за ягонае цела, якім ёсць касцёл, і чыніць гэта ў малітве. Ёсць такое зло, такія дэманы і спакусы, якіх можна выгнаць толькі малітваю. Любая іншая прылада нядзейсная. Застаецца толькі малітва і пост. Твая малітва на Галгоце – гэта досвед моцы, а не слабасці. Гэта доказ таго, што міласэрнасць ніколі, ні ў якай сітуацыі не бывае бездапаможнай. Тады, калі ўсе іншыя складаюць зброю, міласэрнасць уздымае моцную зброю малітвы. Маці міласэрнасці, маліся за нас. Jaki za nas cierpiewa rana. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Stacja 14. Jezusa kładą u grobnicą. Кланяемся Тебе, Пане Иису Христе, и благословляем Тебе. Бог раскрывший муку свою, света купил ты. Я, Табіель,
ходил шляхами правды и справедливости во все дни життя своего, давал великую милостину своим братам и совершенникам, які прийшли разом со мною на вигнання у Нініву, у Ассирийский край. Хлеб свой давал я тем, кто голодал, и оденья голу, и коли бачил померлого, и кинутого за муры Нинивы, з моего народа, хавал его. И один же хором Нинивы пошел и сказал королю про меня, что это я их хаваю. И я мусил таиться, а коли доведался, что король про меня ведает, и меня шукає, как меня забить, я тогда сполохался и утек, и разграбили всю мою маёмасць. Ці з'яўляецца пахаванне памерлага такім ужо важным учынкам міласэрнай любові? Ці варта рызыкаваць для пахавання памерлых так, як Табілей? Выклікаць гнеў караля, рызыкаваць сваім жыццём і маёмасцю? Колькі яшчэ з гэтай чулівасці застаецца нам незразумелым у свеце, дзе ўсё больш людзей не па-хрысціянску адносяцца да пахавання памерлых? Пане Езу, мы хочам ствараць, разам з Табою ствараць іншы свет. Таму благаслаўляем Цябе. Який за нас цар Єваграна, Єзу Христе, змилуйся над нами. Обороняй нас, Пане Езу, от легкодумного стаўлення да учынкаў любові. Не дазволь нам забывать про тых, кто есть побач з нами. Не дай, как мы покинули один одного и оплакивали свои грехи, але допоможи, как мы могли, дякуючи Твоей милосердности, найти дорогу до збавления. Дай нам пашану до кожного человека. Дай нам пашану до кожной смерти, бо яна брама життя. Помолимся о всех интенциях Святого Отца. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штодневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не угодь нас в спокусу, але збав нас от злого. Витай, Мария, Полная ласки Пан с тобою, благословленная ты между женщинами, и благословленный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Матерь Божия, молись за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Аминь. хвала Отцу и Сыну и Духу Святому. Як была справедливу, теперь и завсюди, и на веки вечные. Аминь. Дякую вам всім за уділ у кружовому шляху. Дякую молоді, службі літургічної алтара. Прийміть Боже благословення, Пан з вами. И с Духом Твоим. Пан благословляє Бог усемогутний Отець і Син і Дух Святий. Аминь. Ідіть у супокої Христа. Дякуем Пану Богу. Коли кто хочет За мной пойти, а я в тебе обращаться, хай возьми свой крыш, и за мною иди, и за мною иди. Коли кто хочет за мной пойти, а я в тебе обращаться, хай возьми свой крыш,